Каардынацыйная рада – гэта цэнтр палітычнай сілы. Гэта сход прадстаўнікоў грамадзян Беларусі. Гарызантальная пляцоўка для прадстаўніцтва беларусаў і беларусак і прасоўвання іх інтарэсаў на розных узроўнях. Я вырашыла пайсці на выбары ў Каардынацыйную раду, таму што я веру ў моц новай Каардынацыйнай рады. Лепш рабіць тое, што можаш сёння, чым чакаць найлепшага часу, бо яго попросту можа не быць. Наши оппозиционные лидеры дали множество обещаний, но, к сожалению, многие эти обещания выполнены не были. Многія лічаць, што Беларусь мы страцілі назаўсёды. Мы ўпэўнены, што гэта не так. І мы бачым, найперш усё, рэформу будучыняй Каардынацыйнай рады. І мне б хацелася даць магчымасць сабраць людзей, якія будуць адказваць перад нашымі людзьмі. Разам з беларусамі вырашаць важнейшыя для ўсіх нас праблемы. Как внутри Беларуси, так и за рубежом. Вызваленне палітычных зняволеных – гэта санкцыйная палітыка. Захаванне беларускай нацыі, Арганізацыі беларускай грамадзянскай супольнасці. Гэта і візавыя пытанні. вяртанне канстытуцыйнага ладу і правоў грамадзян у Беларусі. Мы плануем дасягнуць рэальных вынікаў. Это важный шаг для всех белорусов. Бо гэта першыя сумленныя выбары з 94-го года. Таму вельмі важна прыняць удзел у гэтых выбарах. Я призываю белорусов принять участие в выборах 25-27 мая. Трэба галасаваць на выбарах у Каардынацыйную раду, таму што гэта ўплывае на лёс нашай краіны. І, канешне же, чым больш людзей прагаласуюць на гэтых выбарах, тым больш у гэтага органа будзе вагі ў вачах беларусаў і беларусак. Сёння прыйшоў час прадэманстраваць сумленныя і свабодныя выбары.